С совестью можно договориться. С Ютубом никогда. Вітаю, гэта Пятрухін, і калі ты яшчэ не паставіў падабайку, так хутчэй ставь, каб не забыць, бо мы пачынаем! Сёння мы пагаворым аб рабоце брэсцкага міжраённага следчага камітэту, які так любіць нахвальваць па тэлебачанню галоўны следчы Беларусі спадар Іван Наскевіч. У траўні 2017-го Сергей Каляда і Александр Зехаў былі збіты ў апорцы «Усход» групоўкай неустаноўленых асобаў у міліцэйскай вопратцы, то бок ваўкалакамі з маскоўскага Рауса. За 3 зламаных рабра Сергея Каляды, за яго зламаную руку, за адбітую галаву Александра Зехава казлом адпушчэння быў прызначаны сяржант Самарчук. Ён зараз цягне лямку 6 гадоў узмоцненага рэжыму за ўсіх міліцыянтаў-садыстаў, якія ламалі косці берасцейцам. Але выбітны дзеяч міліцыі, начальнік следчага міжраённага камітэта горада Брэста Руслан Сычоў не сядзіць, склаўшы рукі на пузе. Ён працуе і, мабыць, шукае гэтых перавартняў у пагонах. Яго падначалены следчы Самцевіч і рые зямлю і выклікае 25 кастрычніка 2018 года да сябе Сергея Каляду у якасці для опроса. Але насамрэч ні я, ні мои знаёмыя юрысты, праваахоўнікі не ведаюць такога статуса. Есть статус падазраваны, абвінавачаны альбо сведка. Статус для опроса? Не чуў. Сережа пришел к 12, дежурный произвел запись, что Сережа появился, стали звонить следователю. Ну, минут 15 дозванивались, кто-то из коллег наконец-то взял трубку, девушка, я слышала, девушка, значит, и сказала, что следователь, которому сын приглашен, на больничном. Хотя вчера я созванивалась со следователем и сказала, что сын обязательно придет, и вместе с ним приду я. Так как он мне сказал, значит, нет, вы тут не нужны, вы ничего не понимаете. Я задала вопрос, по какому делу, по каким вопросам вы его приглашаете. А вы являетесь доверенным лицом, да? Да. Значит, не в уголовных делах, в административных. Почему я его одного никогда не отпущу? Я милиции не доверяю на 100%. Но это следователь, это же не милиция. И что? Думаете, не изобьют? Мне одного раза было вот так вот. У кнізе заўваг і прапаноў Раіса Каляда прапанавала спадару Руслану Анатольевичу Сычову узмацніць дысцыпліну ў родным калектыве. Гэта ж все ж таки следчы камітэт і павінен адпавядаць статусу сур'ёзнай дзяржаўнай установы. Ну, сапраўды, гэта же насамрэч не нейкі там раус ці апорка, дзе людзям ламаюць косці. Следчаму, альбо гэта была жанчына, следча мы дакладна не устанавілі, спадар Руслан пагразіў пальцам, і ўсё, на гэтым усё спынілася. Натуральна і фігуральна. З таго часу, а прайшло ўжо амаль 2,5 месяцы, ніхто са следчага камітэту Сергею Калядзе павесткі з выклікам не адсылаў. А як же тлумачэнне спадара Сычова аб неабходнасці яўкі Сергея для правядзення з яго удзелам праверачных мерапрыемстваў? А? Навошта следчы вызываў Сергея ў следчы камітэт? Можа быць, хацяць у адказ на пасадку міліцыянта сварганіць якую-небудзь справу?
Ну ён жа там нешта балончыкам прыскаў, ды пасадзіць яго гадоў на 5, каб не павадна было звязвацца з міліцыяй. Если бы мы не пришли, что было бы с нами? На все гэтыя пытанні паспрабуе адказаць праваабаронца берасцейскай весны спадар Уладзімір Вялічкін. У сваім адказе міліцыя прызнала, што неадказны гэта іхні супрацоўнік, так рабіць не павінен быў, павінен быў папярэдзіць тых, каго выклікаў. Але сутнасць у іншым. Нават у той позве, якая была падпісана гэтым следчым, зноў жа тая позва была аформлена неправільна, павінна быць напісана ці-то прыцягваемы, ці-то сведка, а тут напісана для апытання. Ну, ясна, што гэта для апытання напісана не таму, што следчы захацеў там напісаць для апытання для таго, а таму, што хтосьці яму сказаў, напішы для таго, для апытання. Ён так і зрабіў. Хаця я перакананы, што гэты следчы добра ведае, што выклікаў каляду у якасці сведкі. Ну, тут відавочная памылка, неахайная, так скажем, адносіны да сваёй працы, магчыма. І гэта ілюструе агульны ўзровень усёй нашай сістэмы дзяржаўнай. Таму як гэта мы бачым не толькі ў міліцыі, в іншых установах дзяржаўных. Узровень падрыхтоўкі прафесійнай нашых спецыялістаў вельмі нізкі. Мне гэта нагадвае савецкія часы. Строгая вымова. Ведаеце, это каб, ну не ведаю, не пакараць грашова, так то можна пальчикам пагразіць. Ну гэта здзёк ці што? Што гэта за? Гэта, ну можна сказаць, это адпіска, так, маўляў, мы правялі працу, віноўныя пакараныя, ну, але гэта не пакаранне, а просто... Але пасля таго яго больш не выклікалі. Чаму так? Гэта вельмі важны момант. Гэта вельмі простае тлумачэнне. Калі ёсць над чым работаць і з чым работаць матэрыял, так? Тады выклікаюць і працуюць. А на дадзены момант мы бачым, што няма з кім і няма з чым працаваць, таму і не выклікаюць. І ў дадзеным выпадку, ну, калі столькі часу прайшло, іх не выклікаюць, магчыма, справа ці-то спыненая, ці-то прыпыненая, і трэба зноў жа высвятляць. Ці не можа так быць, што яны хацяць яму нешта ўкруціць, нейкую крыміналачку, як гэтага Ярася? Шчыра кажучы, пасля Ярася, і не толькі Ярася, так, практыка паказвае, што такія сітуацыі магчымыя. І таму сапраўды вельмі важна, каб падчас такіх сустрэч хтосьці прысутнічаў побач. Маці гэта добра разумее, але маці не хапае грошаў на адваката. Адвакаты вельмі дарагія. Так што, калі ідзеш у міліцыю, не забывай. Там не твои сябры, а там людзі, якія шьют справы. Ім грошы плоцяць не для таго, каб табе дапамагчы, а для таго, каб менавіта давесці справу до конца, до суда. Дзяржаўныя структуры яны створаны з пэўнымі мэтамі. І, напрыклад, міліцэйская структура, так, якая займаецца следствам, яна створана для таго, каб давесці справу до конца. То бок правесці праверку па пэўным артыкуле і падрыхтаваць матэрыялы для перадачы ў суд. І ў дадзеным выпадку ён не будзе вас апраўдоўваць, таму што у міліцыі таксама ёсць планы там. Колькі пасадзіць, колькі выпусціць. Ён будзе якраз збіраць матэрыялы пад той артыкул, так, пад тую версію, якую ён набраў і лічыць адзіна правільнай, так, якая, магчыма, патрэбна кіраўніцтву. То бок, ягоная справа давесці справу да суда, сабраць пэўны камплект дакументаў. Я думаў, што мэта следчых гэта знайсці існасць, ісціну. Аб'ектыўна разабрацца. Так, у прававой дзяржавы так яно і ёсць. Але, на вялікі жаль, мы жывем не ў прававой дзяржаве, а жывем у такой, якая ёсць. І тут на сённяшні дзень галоўная мэта любого чыноўніка, любого сілавіка, прадстаўніка дзяржаўнай улады, так, это тое, што прымусяць усіх шанаваць уладу,
самым жорсткім чынам, і жывуць яны на сённяшні дзень по прынцыпу не в інтарэсах людзей, так, а для того, каб даць зразумець кожнаму, кто господар в Украине. Среди проблем, рассмотренных в ходе совещания, возросшее количество оправдательных приговоров. Из проблем, которые сегодня будут озвучены на совещании, я бы отметил, наверное, только возросшее количество оправдательных приговоров. Их за первое полугодие 7. Это цифра, которая тоже в определенной степени характеризует качество следствия. Я думаю, что мы найдем причины, по которым были вынесены эти оправдательные приговоры, и не допустим их впредь. Ну вот, и все. До свидания. Тополиный пух, февраль, жара, и лица такие грустные у Ии Малкиной и у министра Худыка. Над нашей землей небо, над нашим небом земля, на нашей земле трава и вода, и древы промни святла. Нас эта земля народила, яе молоко мы пили, и все, что в житті дає нам силы, есть на нашей земле.